Вітаю, дружа! Ты, верагодна, чуў пра так званую прагрэсыўную падатковую сістэму? З яе назвы нібыта здаецца, што яна такая крутая і сучасная, але ці так гэта? Паспрабуем разабрацца. Акрамя прагрэсыўнай існуюць і іншыя сістэмы падаткаабкладання. Напрыклад, роўны падатак. Ён прадугледжвае, што падаткаплацельшчык плаціць аднолькавую суму, незалежна ад памеру заробку. Напрыклад, адзін зарабляе 100 рублёў і плаціць з іх 50. Другі зарабляе 100 тысячаў і плаціць таксама 50 рублёў. Відавочна, што для першага гэтая сума з'яўляецца значна большым падатковым цяжарам, бо складае палову ягонага заробку, а для другога яна амаль незаўважная. Але такая сістэма больш характэрная для мінуўшчыны, чым для нашага часу. Больш сучаснай і, верагодна, аптымальнай сістэмай падаткаабкладання з'яўляецца прапарцыйная. Пры ёй кожны плаціць аднолькавы адсотак са свайго прыбытку. У прыкладзе, які я прыводзіў, пры прапарцыйнай сістэме, калі стаўка падатку складзе 10%, першы заплаціць 10 рублёў, а другі 10 тысячаў. Для абодвух сума даволі адэкватная. Але некаторых прапарцыйная сістэма не задавальняе. Яны выступаюць за прагрэсыўную. Пра прагрэсыўнае падаткаабкладанне пісаў яшчэ Франчэска Гвічардзіні, італьянскі мысліцель эпохі адарджэння. Ён, між іншым, з'яўляўся праціўнікам гэтага падатку. У Беларусі падаходны падатак спаганяўся па прагрэсыўнай сістэме да 2009 году. Што ж гэта за такая сістэма? Перш за ўсё, дружа, не дай назве ўвесці сябе ў зман, бо яна, верагодна, паходзіць не ад слова прагрэс, а ад матэматычнага тэрміну прагрэсія. Выкарыстоўваюць розныя віды прагрэсій, але, калі коратка, багатыя пры прагрэсыўнай сістэме павінны плаціць больш, чым бедныя. Напрыклад, пры шматступенным падаткаабкладанні прыбытак дзеліцца на ступені, і канчатковы падатак вызначаецца як сума падаткаў усіх ступеняў, для кожнай з якіх стаўка падатку складае большы адсотак, чым для папярэдняй. Напрошваецца пытанне, з чаго гэта раптам? Як бачна з прыклада, пры прапарцыйнай сістэме багаты і так заплаціць больш, бо 10% ад 100 тысячаў – гэта больш, чым 10% ад 100. Так навошта тут яшчэ гэтая прагрэсыўная сістэма? Нядрэнна, калі дзяржава прапаноўвае тым, чый заробак зусім нізкі, нейкія падатковыя льготы, але пры ўмове, што яна гэта робіць не за кошт заможных фізасобаў. Некаторыя лічаць, што для бедных большым цяжарам, чым для багатых, з'яўляюцца ўскосныя падаткі, акцызы на алкаголь, пошліны, бо яны звычайна фіксаваныя, а прагрэсыўная сістэма нібыта гэта кампенсуе. Але варта разумець, што бедныя часцей за багатых карыстаюцца паслугамі бескаштоўнай медыцыны, адукацыі і іншых падобных рэчаў, на якія ідуць падаткі. Да таго ж лягічна, што багатыя не захочуць плаціць занадта высокія падаткі і будуць з'язджаць з краіны, у якой занадта прагрэсыўнае падаткаабкладанне. Як калісьці ў знак пратэсту супраць высокіх падаткаў з'язджаў са Швецыі заснавальнік IKEA Інгвар Кампрат. Разгледзім яшчэ адну цікавую сістэму – рэгрэсыўнае падаткаабкладанне. Пры ім, чым больш зарабляеш, тым менш плаціш. Пры такой сістэме ў людзей ёсць матывацыя зарабляць больш і не хаваць сапраўдны памер сваіх даходаў, бо, згодна з крывой Лафера, калі падаткі занадта задраць, людзі проста будуць шукаць спосабы іх не плаціць. Мінусам рэгрэсыўнай сістэмы падаткаабкладання з'яўляецца тое, што яна спрыяе росту незадаволенасці сярод меней забяспечанай часткі грамадства. Цікава, што часам пад рэгрэсыўнай сістэмай разумеюць сістэму з вялікай доляй фіксаваных падаткаў, бо для бедных такія падаткі нясуць большы цяжар. Як бачыш, дружа, пры выкарыстанні рэгрэсыўнай сістэмы большы цяжар падае на бедных, што можа вызваць сацыяльныя хваляванні. Пры выкарыстанні прагрэсыўнай на багатых, што падштурхоўвае іх хаваць сапраўдны памер свайго прыбытку ці плаціць падаткі ў іншай краіне. Таму ў якасці найбольш адэкватнага варыянту бачыцца менавіта прапарцыйная сістэма падаткаабкладання. А якая сістэма падабаецца табе, дружа? Пішы ў каменты і не забудзься паставіць лайк і падпісацца. Гэта будзе годны падарунак на заўтрашняе свята. Год са днё заснавання майго каналу. Да сустрэчы!